Доброй раніцы! Я Артёменко Данила, экскурсавод комплексного музея «Спадщина», які знаходзіцца ў Мурынборгскай сярэдняй школе. Я назову вам 3 прычыны, чаму надо наведаць наш музей. Першая прычына прадстаўлена на экспазіцыі «Мой родны край». Тут жа ёсць верш Аркадзя Кулешова «Уступ». Кожны мае свой бор, родны бор на зямлі, бор, дзе мары, як гордыя сосны раслі. Таксама прадстаўлена інфармацыя і развіццё маёй вёскі. Адкуль у вёскі імя, час утварэння вёскі, такой была вёска да савецкай улады. Прадстаўлена карціна магілёўскай мастачкі Тацяны Таболіч, у якой прадстаўлена жыццё, каханне і смерць пані Муры, ад якой і зарадзілася назва вёскі Мурын-Бор. Ураджэнец на маёй роднай вёскі Іван Барысавіч Ісаченка напісаў пра гэту вёску п'есу, якую назваў Мурын-Бор. Другая прычына наведаць наш музей – гэта другая экспазіцыя «Этнаграфія». Тут прадстаўлена беларускае адзенне 19 стагоддзя, андарак і мужская кашуля. Но гэта не галоўнае. Галоўнае – гэта абраз Божай Маці, які ахоўвае наш музей уже доўгі час. Тут жа прадстаўлены прылады працы нашых продкаў. Трэцяя прычына наведаць наш музей – гэта экспазіцыя «Памяць і боль беларускага народа», прысвечаная генацыду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Тут прадстаўлены фотаздымкі ваеннага часу і інфармацыя о генацыдзе на тэрыторыі Касцюкоўшчыны. Тут жа ёсць творчая работа нашых вучняў «Победа жизнью», конкурс «Трагедия моей семьи в истории страны». Яшчэ ёсць інфармацыя пра героя Савецкага Саюза Касцюкоўшчыны і пра ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны, нашы землякі. Мы ганарымся, што яны зрабілі ў гады Вялікай Айчыннай вайны, и что мы имеем мирное небо над головой. Я запрашаю вас у наш музей «Спадщина». И калі вы приедете, я знайду яшчэ больш прычын, каб вы тут засталіся. Дякую за увагу.